Отож, попри те, що на території Білорусі не спостерігається ударного угрупування ворога, українська розвідка фіксує там розбудову військової інфраструктури і дотепер. Про це повідомляє речник Державної прикордонної служби України. Чи наважиться Лукашенко таки послати білоруське військо разом із російським в Україну? От зараз дуже багато говорять, що такий розвиток подій може відбутися після мобілізаційної хвилі на території Російської Федерації. Я нагадаю нашим глядачам, пророкують її початок одразу після виборів до Держдуми. Ну, конечно, калі мы поглядзім на мапу, на карту, Беларусь з'яўляецца вельмі важным стратэгічнай тэрыторыяй для Расійскай Федэрацыі. З тэрыторыі Беларусі можна ствараць пагрозу не толькі ўкраіне, але таксама еўрапейскім краінам. Дарэчы, вось сёння было выказванне прэзідэнта Літвы Наўседы, які не выключае, што ў бліжэйшым часам, у тым ліку на тэрыторыі балтыйскіх краін, могуць адбыцца тэрарыстычныя дзеянні кінетычнага характара, які маюць на мэце вывесці з строю інфраструктуру крытычную. Ну, хутчэй за ўсё мы можам казаць пра энергасістэму гэтых краін. Таму Беларусь у інтарэсах Расійскай Федэрацыі займае, конечно, одно з ключавых месцаў. І Расійская Федэрацыя, калі яна бы хацела, но она хоча, да, змяніць сітуацыю на лініі фронта на Донбасе, зразумела, што распрацоўвае варыянты выкарыстання тэрыторыі Беларусі. Трэба зразумець толькі одну важную рэч, я паўтараю гэта зноў і зноў, што Лукашенко сам па сабе не пойдзе на нейкія агрэсіўныя дзеянні ў адносінах да Украіны ці, можа так скажем, агрэсіўнага характара, не гібриднага характару адносінах да еўрапейскіх краін, бо ён аддае сабе справаздачу, што гэта можа прывесці да праблемаў з яго ўлады ў Беларусі. У 2022 годзе, 24 лютага, калі пачалося маштабнае ўварванне з тэрыторыі Беларусі в Украіну, у беларусаў з'явіўся як бы такі вельмі моцны падыход, што агульнанацыянальная згода, што беларусы супраць таго, каб Беларусь як краіна была уцягнута ў вайну, і беларусы супраць таго, як каб узброеныя сілы Беларусі таксама удзельнічалі ў агрэсіўных дзеяннях на тэрыторыі іншых краін. І вось гэтая унікальная сітуацыя, она захоўваецца да сённяшняга дня, нягледзячы на тое, што расійская прапаганда вельмі моцна працуе з беларусамі, каб стварыць негатыўны вобраз Украіны і украінскага народу. Гэта робіць таксама і лукашэнкаўская прапаганда, бо яна таксама спрабуе стварыць з Украіны краіну, якая сама вінавата ў вайне. Але ў беларусаў не змяніўся падыход, і да гэтай пары 80-85% беларусаў лічыць немагчымым, недапушчальным, каб беларускія ўзброеныя сілы пайшлі на вайну. Зразумела, што ў арміі дзейнічаюць загады, да, і калі галоўнакамандуючы, так званы Лукашенко, даць загад, нібы армія павінна яго выканаць. Але нават у 2022 годзе была сітуацыя, калі частка вайсковых была готова адмовіцца выконваць гэтыя загады. Па нашых звестках тады было 40% беларускіх вайсковых, якія фактычна у апытаннях сацыялагічных, якое правяло КГБ Беларусі, казала, што яны не выканаюць загад і не пайдуць на Украіну. Ну а паглядзіце, прайшло колькі ўжо? Больш за 4 гады. Ці сапраўды ў іх з'явілася больш матывацыі ваяваць супраць Украіны? Ну не, яна толькі паменшылася. Яшчэ ў 2022 годзе частка вайсковых таксама думала, што лепш за ўсё да вайны, лепш за ўсё быць часткаю расійскай арміі. Там лепшыя заробкі, там лепшыя ўзбраенні. Але сёння яны бачаць, окей, узбраенне не самыя лепшыя, і расійская армія, армія нумар 1, заробкі можа вышэйшыя, але гэтыя заробкі звязаны з тым, што ты можаш прыехаць на сваю радзіму грузам 200. Таму жадаючых і ў арміі не так шмат. Так што тут Лукашенко не прыме гэтае рашэнне не таму, што ён не любіць Украіну ці украінскі народ, ці таму, што ён за мір. Не, таму, што ён баіцца. Бо калі ён даць загад ваяваць з Украінай, гэта можа прывесці для вельмі дрэнных наступстваў для яго самого, як узурпатара. Якщо ми говоримо про те, що білоруські війська не підуть проти України, то чи може знову ж таки, як і в 22-му році, Лукашенко надати територію Білорусі для російських військ для того, аби зробити черговий наступ на північ України? Тому що таку ситуацію ми вже спостерігали на початку повномасштабного вторгнення. Зараз військове керівництво України говорить про те, що є реальна загроза для Чернігівщини, для Київщини,
тижні тому ми розуміємо, що це якраз таки напрямок Білорусі. Я не выключаў бы такі варыянт развіцця падзей. Так, гэта магчыма. Лукашенко рыхтуецца да вайны. Ён рыхтуецца з пункту гледжання змены заканадаўства, з пункту гледжання набыцця ўзбраенняў, разбудовы інфраструктуры вайсковай, нават непатрэбнай да сённяшніх узброеных сіл. Павялічваецца колькасць арміі беларускай, зменена сістэма мабілізацыі ў Беларусі, тэрытарыяльная абарона створана і навучанне. Галоўнае, што постоянно без перапынку ідуць навучанні на тэрыторыі Беларусі. Напрыклад, з гэтага года на пачатку, у студзені, пачалося навучанне і праверка баявой гатоўнасці ўзброеных сілаў. Пазней адбыліся навучанні заходняй акругі вайсковай. Пазней мы бачылі з вами навучанні баявога прымянення ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі і Расіі неадначасова праходзілі. Пазней навучанні ў Гродзенскай вобласці. Там некалькі тысяч было военкоматы заклікана ў сувязі з трэніраваць на сітуацыю магчымай вайны. Вось апошняя інфармацыя: 650 лекараў беларускіх прайшлі навучанне, як рэагаваць на агнестрэльныя раны. То есть гэта ўсё ідзе падрыхтоўка да вайны. Але тэрыторыя з пункту гледжання лагістыкі, інфраструктуры, іншых дзеянняў, забеспячэння, она падрыхтаваная для Расійскай Федэрацыі. І калі Расійская Федэрацыя пачне больш моцна ціснуць на Лукашенко, Лукашенко, конечно, прадставіць гэтую тэрыторыю, але гэта звязана, як правильно вы сказали, з мабілізацыяй. Зараз ідзе прыхаваная, скрытая мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі, але, наколькі мы разумеем, буйная мабілізацыя можа адбыцца пасля 20 верасня гэтага года, пасля выбараў у Дзяржаўную Думу. І калі на тэрыторыі Беларусі з'явяцца сапраўды мабілізаваныя расійскія салдаты, вось тады гэтая пагроза ўжо будзе сапраўды рэальнай. На сённяшні дзень мы не бачым з вами расійскіх салдат, афіцэраў у такой колькасці, якая магла бы ствараць загрозу для Украіны. Але пасля мабілізацыі так. Па нашых звестках Лукашенко даў згоду Пуціну на тое, што мабілізаваныя расійскія салдаты будуць праходзіць навучанне на беларускіх палігонах. І, значыцца, тэарэтычна яны могуць з'явіцца нейкім бліжэйшым часам, месяцам, 2-3 месяцаў на тэрыторыі Беларусі. Лукашенко на гэтым зарабляе грошы. Ён зарабляў на гэтым грошы ў 2022, у 2023, і ён, у прынцыпе, наколькі мы ведаем, даў згоду Пуціну зноў, каб расійскія салдаты былі на тэрыторыі Беларусі. Вось як будзе рэагаваць Украіна? Пытанне. Калі 10, 20, 30 тысяч расійскіх мабілізаваных салдат з'явіцца на беларускіх палігонах. От, власне, про реакцію України також цікаво розібратися, чи варто нашій державі бити по території Білорусі, зокрема по критичній інфраструктурі, можливо, якісь НПЗ або військові якісь об'єкти, якщо будуть очевидні загрози вже. Ну і, власне, розуміємо, що всі ці критичні об'єкти Білорусі зараз фактично підгодовують Путіна. Для мяне, як для беларускага палітыка, вы ставіце цяжкае пытанне. Зразумела, адказаць на гэтае пытанне, што я за тое, каб Украіна біла па беларускіх НПЗ, па крытычнай інфраструктуры, я не магу, бо я беларус. З іншага боку, калі мы разгледзім уже так вельмі з пункту гледжання міжнароднага права, калі на тэрыторыі Беларусі ёсць, напрыклад, рэтрансляторы, якія выкарыстоўваюцца расійскімі ўзброенымі сіламі супраць Украіны, украінцаў, то з пункту гледжання міжнароднага права Украіна мае права знесці, ударыць па гэтым рэтрансляторам, бо гэта фактычна вайсковая інфраструктура, якая прадстаўляецца ў тым ліку і рэжымам Лукашэнкі, і тут ёсць права Украіны зрабіць гэта. Калі мы кажам пра развіццё падзей і, напрыклад, агрэсію з тэрыторыі Беларусі, конечно, я бы не хацеў, каб гэта адбылося, таму мы з вами сустракаемся, таму мы спадзяёмся, што нас глядзяць і беларусы ў Беларусі, і вайсковыя беларускія ў Беларусі. Гэта нельга дапусціць. Але калі агрэсія адбываецца, конечно, краіна мае права рэагаваць, і Украіна будзе мець права рэагаваць менавіта па ўзброеных сілах і па вайсковых аб'ектах. Але Лукашенко, як мы з вами ведаем, чуў заявы Мадзяра, кіраўніка войскамі беспілотнымі Украіны, які сказаў, што ёсць 500 мэтаў, 500 цэлей на тэрыторыі Беларусі. І адна з галоўных цэляў гэта Лукашенко. Лукашенко павінен зразумець, калі ён пойдзе на выкананне загаду Пуціна і дасць тэрыторыю Беларусі для агрэсіі, калі ён пашле
што ўсё ж таки менш рэальна, але, напрыклад, узброеныя сілы Беларусі супраць Украіны, ён павінен разумець, што ён будзе першай цэлью на тэрыторыі Беларусі. І я не думаю, што яго шмат бункераў, дзе ён можа схавацца. Ну, там засталіся з часоў Савецкага Саюза там 2 бункеры, я былы член урада, скажу, там ёсць бункер, гэта вайсковыя акругі яшчэ беларускай, калі быў Савецкі Саюз. Ёсць бункер, дзе знаходзяцца дачы Савета Міністраў под озером на ситуацию ядерной войны. Но я не думаю, что он может поспеть сховаться в этом бункере. Так что, я думаю, трэба вельмі моцна давать Лукашенку сигнал. Калі ты пойдзеш зноў на злачынныя дзеянні супраць Украіны, якія парушаюць міжнароднае права, дамова аб добрасуседстве з Украінай, дамова аб дзяржаўнай мяжы з Украінай, то мэтай, адной з галоўных мэтаў менавіта будзеш ты. Лічу, што так. Зараз, конечно, важно не допускать, каб топліва, напрыклад, з беларускіх НПЗ шло ва Украіну, прабачце, ў Расію, і таму я кажу заўсёды беларускім машыністам: не трэба ехаць у лакаматывах, якія вядуць у Бранскую вобласць, бо гэта таксама дапамога ворагу, гэта дапамога тым, хто ажыццяўляе агрэсію супраць Украіны. Ну і ўжо колькасць машыністаў зменшылася. Па дадзеных незалежных беларускіх чыгуначнікаў толькі 20% брыгад у лакаматывах, якія едуць у Расійскую Федэрацыю, беларусы. 80% гэта рускія. Беларусы не хочуць ехаць, не хочуць везці топліва ці ўзбраенне ў Расійскую Федэрацыю. От у своїй першій відповіді на питання ви вже трохи зазначали про настрої білорусів, але тут хочеться теж розібратися детальніше, тому що ми розуміємо, що ось ці пропагандистські наративи, які диктуються зі сторони Росії, вони є, вони нікуди не зникають. Чи підтримують режим Путіна у Білорусі? Як загалом ставляться люди до Росії? Ну і зрештою, що говорять про те, що відбувається, про ось такі новини можливого долучення до війни проти України саме Білорусі? Я не буду хлусіць, што прапаганда, конечно, мае свой уплыў на беларускае грамадства. І з цягам гэтых гадоў павялічыўся працэнт людзей, якія падтрымліваюць Расійскую Федэрацыю. Гэта, на жаль, але гэта трэба прызнаць. Калі ты знаходзішся ў сітуацыі кожнага дня ад раніцы да вечара, слухаеш расійскія тэлеканалы, расійскіх прапагандыстаў, а тым больш беларуская прапаганда, гэта паўтарае, да, і даводзіць, то гэта мае ўплыў на беларускае грамадства. Але зноў жа такі 80-85% абсалютна не хочуць ніякай вайны з Украінай, ніякай агрэсіі. Стаўленне да рускіх таксама супярэчліва. Вось апошнім часам мы назіраем у Threads, гэта сацыяльная сетка, вельмі шмат крытычных словаў з боку беларусаў адносна да рускіх, якія прыязджаюць у Беларусь. Ну, рускія зараз нікуды не могуць паехаць, і візы атрымаць Еўрапейскі Саюз для іх складана, таму яны вельмі актыўна едуць у Беларусь. І ўсё больш і больш мы бачым рускіх у Беларусі, у рэстаранах, у кафэ і у гатэлях і гэтак далей. Але яны паводзяць сабе вельмі арганска часта, і гэта выклікае негатыўную рэакцыю сярод беларусаў. Ну, напрыклад, апошняя публічная сітуацыя, калі рускі ішоў па вуліцы і кінуў акурак на вуліцы, на дарогу. На што беларус зрабіў яму заўвагу, ну той пачаў з ім як бы спрэчку, выкарыстоўваючы нецэнзурную лексіку. У выніку рускага пасадзілі на 15 сутак. Нават рэжым Лукашэнкі гатовы змагацца з неадпаведнымі паводзінамі прадстаўнікоў Расіі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Гэта адзін прыклад, але такіх прыкладаў вельмі шмат. Беларусы вельмі негатыўна рэагуюць на араганскія паводзіны расіян. І абсалютна, конечно, не згаджаюцца, што, як Лукашенко казаў, беларусы гэта таксама рускія, але лепшай якасці. Не, мы не рускія. Мы не лепшай якасці, мы беларусы, мы еўрапейскі народ з еўрапейскай культуры, і беларусы гэта падкрэсліваюць пастаянна. Ну і також на завершення про паливну кризу на Росії хочу з вами поговорити. Ми бачимо, що дефіцит там спостерігається. Вже фактично бійки на АЗС влаштовують росіяни за літри пального. Також з Казахстана намагаються вивозити. Там місцева влада вже запровадила близько 60 блокпостів, на яких навіть забирають каністри із паливом у росіян. Зрештою, знаємо, що Білорусь
Білорусь тут активно допомагає Російській Федерації. Дійсно, білоруські НПЗ зараз частково працюють і на потреби Росії. Наскільки сильно вони можуть покривати ось ці потреби Російської Федерації? Чи буде ось ця залежність поглиблюватися надалі? Зразумела, што Лукашенко дапамагае Расійскай Федэрацыі. Зараз топліва, перапрацаванае на беларускіх НПЗ, накіроўваецца ў Расійскую Федэрацыю. У нас працуе два нафтаперапрацоўчых завода. Гэта Наваполацкі і Мозырскі ў Гомельскай вобласці і ў Віцебскай вобласці. Іх магчымасці перапрацоўкі складаюць 24 мільёна тонн нафты. Прадукцыю, якую яны выдаюць, гэта 3,5 мільёны тонн бензина і 6,5 мільёна тонн дизелькі. З пункту гледжання забеспячэння Расійскай Федэрацыі гэта не перавышае там 3,5–4% ад усіх патрэбаў Расійскай Федэрацыі. Але ўсё ж таки, калі Беларусь пастаўляе топліва, яна пастаўляе топліва ў памежныя рэгіёны. Гэта Смаленская, Маскоўская, Ленінградская вобласць. І там, конечно, гэта дапамагае ў нейкім сэнсе стабілізаваць сітуацыю з продажу топліва. Не так давно у Лукашэнкі быў губернатар Маскоўскай вобласці, які менавіта і прыехаў дзеля таго, каб папрасіць Лукашэнку пастаўляць топліва менавіта ў Маскоўскую вобласць. Так што залежнасць яна невялікая з пункту гледжання агульнарасійскіх патрэбаў, але ёсць залежнасць з пункту гледжання прыгранічных рэгіёнаў Расійскай Федэрацыі да Беларусі. Апошнім часам мы назіраем, што расіяне пачалі ехаць у Беларусь, таксама як яны едуць у Кітай, у Казахстан, у іншыя памежныя краіны, каб заправіцца. Але я думаю, што Лукашенко будзе рабіць усё дзеля таго, каб не стварыць праблемаў унутры Беларусі. І нават калі рускія будуць у чэргах стаяць у Беларусі, топліва на беларускіх заправках будзе. Бо ён вельмі баіцца сацыяльных праблемаў, сацыяльных патрясеній у ўласнай краіне. І он будзе памяншаць экспорт топліва ў Расійскую Федэрацыю, а будзе больш адпраўляць топліва на ўнутры беларускі рынок. Гэта стратна, гэта праблематычна, бо унутрабеларускія цэны, яны, скажем так, нерэнтабельныя. Яны заўсёды кампенсаваліся за кошт экспорта. Але раней яны кампенсаваліся за кошт экспорта ў Еўрапейскі Саюз. У Еўрапейскім Саюзе зараблялі на продажы топліва вялікія грошы. Дельта, розніца, прыбытак быў вельмі вялікі. Зараз Расія пастаўляе топліва на беларускія НПЗ давальчыцкім спосабам. Гэта значыць, аддаецца топліва на перапрацоўку, дельта заробкаў у НПЗ невялікая і прадаецца ў Расійскую Федэрацыю. Так што праблемы нават з продажай топліва ўнутры ў Лукашэнкі будуць, бо гэта будзе ўсё стратным. На эканоміку гэта будзе ўплываць негативно. Почули. Дякую вам, що долучаєтесь до етеру прямого та додаєте нам актуальної інформації про те, що відбувається на території Білорусі. Павло Латушко, дипломат, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління, був з нами на живому зв'язку у рубриці «Глобальний контекст».